Партнер программы – компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. День добрый, панове! Вёска Ішчална. А знаходится гэтая вёска Ішчална у Шчуцінскім районе Гродзенской области, Республика Беларусь. Ну, откуль пошла такая назова, я вам сказать не могу. И не могу сказать не только вам я, а нават навукоўцы. Адзінае, што ім вядома, гэта тое, што гэтае слово балтскага паходжання, а гэта значыць, што гэтую вёсачку заснавалі калісьці балты. Ну дык што, заглянем да іх нашчадкаў у госці. Яснёночка, где твоя дочка моя? Марьяночка погнала быстро на раночка на зеленую на траву. На травочку пасися быстро продуматься старому деду на рукаве. Кается, а молодому на плечо. На плечошке ой, старого дядину. Дядиного, а молодого не водно. Ни одного старина волку не пускай. Не пускай, а молоденький посылай. Калі вось сюды, паважанае панства, прыйшоў першы чалавек і збудаваў тут сабе хацінку, вядома толькі Богу. Ну, а нашим разумным гісторыкам вядома, я вам зараз скажу, ім вядома, што гэтая вёсачка была ўжо напрыканцы яшчэ 15-го стагоддзя, уяўляеце? І гэта была не проста вёсачка нейкая там закінутая, старенькая, а гэта было вялікакняжаскае ўладанне. І належала гэтае ўладанне вось нашаму з вамі вялікаму князю Александру. І вось, паважаны, ў 1505 годзе наш вялікі князь Аляксандр, значыцца, ну, можна сказаць, адрывае ад сэрца вось гэтую вёсачку Ішчална і дорыць яе за паслугі, панове, падскарбе вялікага княства літоўскага Якубу Давойне, каб той і надалей, і сам, і ягоныя нашчадкі верай і праўдай служылі бацькаўшчыне і вялікаму князю. І вось, панове, род Давойнаў, ну, якіх называлі яшчэ Давойнавічы, яны былі ўдзячны вялікаму князю за такі вось падарунак за Ішчалну. І праз 9 гадоў у 1514 годзе надворны падкаморы Андрэй Давойна вось тут у Ішчальне будуе першы драўляны касцёл. І асвечаны той першы касцёл тут быў у імя Святой Тройцы і Божага цела. Дзякуючы Давойна, паважаныя, Ішчална з кожным годам вось расла, буйнела і прыгажэла. Ну і вось у 1541 годзе тут, значыцца, усімі справамі кіраваў сын Андрэя Давойны Стасік. Значыцца, Стась Давойна, ён быў стараста мярэцкі. Кажуць, такі быў бойкі хлопец, нікога не баяўся. Ну і вось гэты, значыцца, стараста мярэцкі Стасік Давойна едзе ў Кракаў. Едзе ў Кракаў да самога, значыцца, караля і вялікага князя літоўскага Жыгімонта Аўгуста. Ну, заходзіць, значыцца, да Жыгімонта ў палацы, ну, а Жыгімон сядзіць у крэсле сваім, так вот, ну, як я вот на камні з гэтым зараз. Ну, і, значыцца,
пришел, пал перед ним просто на колени, каже: «Великий князь, дайте слово сказать. Есть пильная справа у меня до вас». Ну, Жигімонт поглядел на него и каже: «Ну, говори, Стасик, что ж, выслухай тебе, все буду слухать, все, что скажешь». Ну, значится, Стасик каже, что: «Великий князь, вось вы ведаете, значится, есть такая Ищелна». Жигімонт глянул на него, каже: «Стась, ты что такое вердешь, га? Ты что, меня за дурачка лечишь, ты что? Кто же Ищелну не ведает?» «Ну, конечно, каже, ведаю». Ну, да каже: «Вось, великий князь, дозвольте Ищельне зваться не селом, а городом». О, ну же ему догляну, каже: «Смелый ты, хлопчак, смелый, ого, далеко пойдешь, значится. Ну, але ведаю я ось, род ваш, знаю, як твой батька, як твой дед служили айчине добра. Что ж, нехай ваша Ищелна зоветься городом». І вось так, паважанае панство, дзякуючы Станіславу Давойне, з дазволу великого князства литовского Жигімонта Августа, Ищелна становится городом. Во як! А гэта значыць, што тут пачынаюць праводзіць кірмашы, а тут пачынаюць развівацца розныя рамёствы, тут ідзе гандаль. Значыцца, сюдой вось гэтым шляхам едуць купцы, вось тут вось складзіруюць свой тавар. Ну, адным словом, тут усё як у самым сапраўдным горадзе. Ну, хіба што толькі вось трамвай з тралейбусамі тут не хадзілі. Ну, тады іх яшчэ не было. Родилася, само гора прикатилася. Пойде з гора чисто поле, гора за ёй катком коти. Яна з гор синя мора, гора за ёй селязнем плыве. Яна з гора темные лясы, гора за ёй соловейком. Я над гора ды ў постелю, гора ёй ды ў ногах стоит. Памёр вось Станіслаў Андреевич Давойна ў 1566 годзе, а Ішчална, ну і іншыя ягоныя ўладанні перайшлі да яго сына, да Станіслава Станіславовича Давойны. В 1573 годзе Станіслав Станіславович прыязджае вось сюды у Ішчалну і Ішчалнскаму касцёлу адпісвае 3 свае вёскі з усім добром. Значыцца, і з усімі сялянамі, якія ў іх жылі. А жыло тады ў гэтых 3 вёсачак 380 чалавек. І вось гэтыя сяляне паважаныя павінны былі даваць на касцёл ад кожнай валокі па 20 грошай, бочку жыта, адне ягнятка, одну курку-рабку і 20 яек. А касцёл узамен павінен быў праводзіць 3 імшы на тыдзень. Одну імшу праводзілі за грахі, другую імшу праводзілі за душы родных, ну а 3-я імша праходзіла аб 5 ранах пана Езуса.
І вось у тым жа 1573 годзе, паважаныя, у гэтым касцёле ішчанскім і прайшла імша за ўпакой душы Станіслава Станіславіча Давойны. І вось пасля ягонай смерці ішчал надыходзіць да радні ягонай жонкі, трэцяй ужо Барбары, да роду Саламярэцкіх. Ну і тут уладарылі Саламярэцкія, разам з імі і шляхцічы Лімонты, а ў 1644 годзе вось гэтыя, як сказана, дабра ішчанскія набывае войскі Мсціслаўскі Ян Палупята. І вось гэты Ян Палупята, паважаныя, ён тут уладар недоўга і праз гады два узяў і вось ішчалну аддаў монахам-кармелітам, якія былі тут недалёка ў Жалудку. За што аддаў, пра што аддаў, ніхто нічога не ведае. І па сёння гэта застаецца тайнай. Ну, значыцца, а ў яго былі два сыны, два хлапцы. І гэтыя хлапцы былі якраз тады ў палоне татарскім. І вось яны вяртаюцца з татарскага палона, жывыя, здаровыя, прыязджаюць сюды ў Ішталну да бацькі, а тут ім кажуць, што, вы знаеце, хлопцы, ужо бацька ваш аддаў Ішталну монахам, і цяпер гэта не ваша ўласнасць. Яны тады да монахаў у Жалудок, да кармелітаў. Кажуць, як гэта так? Ну, бацька не пры памяці быў, яму дрэнна з галавой было. Ён узяў і аддаў вам, а гэта ўсё наша, дзе нам жыць? Монахі паглядзелі на іх, да кажуць, калі няма вам дзе жыць, дык жывіце ў нас у келлях. А што, як бы напісана пяром, не вырубіш тапаром? Ну, але хлопцы ў келлях жыць не захацелі, паехалі ў суд. Значыцца, падалі на кармелітаў, але суд усё-такі узяў бок монахаў. Але вось кармеліты доўга тут не ўладарылі, адразу ж хуценька Ішталну прадалі. Ну, лепш жа грошы, чым, значыцца, гэтая вёска. А набыла Ішталну такая Жэня Вішнявецкая. Але і тая тут нешта пахадзіла і ўзяла і аддала Рудзімінскім, а тыя Важынскім. Ну, адным словам, Іштална пайшла па руках. У 1740-х годах, паважаныя, тут у Іштална пачынае ўладарыць такі Ян Вал. І вось ён тут недалёка будуе сабе сядзібу ў стылі барока, закладае тут парк, ну а ягоны сын, вось, якого звалі Юзаф Вал, той у 1755 годзе на свае ўласныя грошыкі, значыцца, на месцы старога, колішняга таго драўлянага касцёла будуе новы. Вось гэты мураваны у стыле барока. І вось касцёл гэты будавалі 6 гадоў. І ў 1761 годзе вось сюды прыехаў епіскап Янковіч і асвяціў гэты касцёл у імя Святой Троіцы.
перад уваходам у касцёл паважаны ляжаць вось гэтыя дзве надмагільныя пліты. І вось мне тут распавялі такую гісторыю, не ведаю, праўда гэта ці не. Кажуць, што калісьці тут жыў нейкі шляхціч, які меў у сабе ўнутры вялікую гардыню. І вось калі ён паміраў, то ён пераасэнсаваў вось сваё жыццё і сказаў, што ён жыў няправільна, што так жыць нельга. І сказаў, каб яго пахавалі перад уваходам у касцёл і каб кожны, хто ішоў у касцёл, таптаў гэтую ягоную гардыню. Вось гэта, паважанае панства, самы сапраўдны, старажытны, колішні сонечны гадзіннік. Яго зрабіў у Вільні майстра Малецкі. І прывезлі гэты гадзіннік сюды, якраз да адкрыцця касцёла. І вось трэба сказаць, што такія гадзіннікі колісь маглі сабе дазволіць толькі вельмі багатыя людзі. Значыцца, таму што гэта вельмі каштоўная рэч. І такі вось гадзіннік на Беларусі у нас толькі адзін. Уяўляеце, адзіны сонечны гадзіннік на ўсю Беларусь. Раней тут стаяла такая стрэлачка, якая паказвала дакладны час. Ну, стрэлачку тую зламалі, і вось новы майстра паставіў тут драўляную. Ну, яна таксама паказвае час, ну, правда, крышку такі прыблізны. І вось я хочу сказаць, што гэты гадзіннік, ён мае гісторыка-культурную каштоўнасць. І чакае свайго часу, калі на яго ўсё ж такі хто-небудзь зверне увагу. Старинные часы еще идут. Старинные часы, свидетели и судьи. Когда ты в дом входил, они слагали гимн, звоня тебе во все колокола. Пад касцёлам знаходзіцца склеп, у якім пахаваны вось усе ўладары, ну амаль усе ўладары ішчалны, пачынаючы яшчэ аж 16 стагоддзя. У гады ліхалецця касцёлу пашанцавала, і яго не чапалі. І тут засталося вельмі шмат старажытных абразоў. І вось ёсць адзін абраз святой Ганны, і вось калісьці да гэтага абраза зусюль прыязджалі цяжарныя жанчыны, каб прасіць за сваё будучае дзіця. А яшчэ ў гэтым касцёле, паважаныя, захаваўся старажытны колішні арган на 9 галасоў. І вось і па сённяшні дзень яшчэ ён іграе, і мяхі ў ім раздуваюцца ўручную.
І вось нават тут у вёсцы, паважаны, я карыстаюся беспроводным мабільным інтэрнэтам, дзякуючы аператару МТС. Ну і вось гэтай штучцы, якая завецца МТС Connect. І вось ён забяспечыць вам лёгкі і надзейны доступ у сусветную сетку інтэрнэта з любой кропкі Беларусі. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай, паважаныя, вось нашы продкі неаднойчы спрабавалі вось адрадзіць Вялікае княства Літоўскае і выйсці з-пад чужой няволі, вось стаць незалежнымі. І вось касцёл у Ішчална заўсёды прымаў у гэтых падзеях непасрэдны удзел. Вось падчас паўстання Тадзеуша Касцюшкі сюды ў Ішчална прыйшоў паўстанскі атрад пад кіраўніцтвам Хлявінскага, і ксяндзы з касцёла вынеслі ўсю сваю скарбонку і аддалі яе на патрэбу паўстанцаў. А падчас паўстання Кастуся Каліноўскага ксёндз Адам Фалькоўскі з касцёльнай кафедры зачытаў маніфест паўстанцкага ўрада. І вось нехта з такіх паслухмяных прыхажан узяў і стукануў на ксяндза куды трэба. І 25 чэрвеня 1863 года ксяндза Адама Фалькоўскага за гэта расстралялі. Пасля паўстання вось на гэтай званіцы каля касцёла білі ва ўсе званы. І вось гэтыя 3 званы з імёнамі Дамінік, Казімір і Пётр, яны на ўвесь голас плакалі аб загінуўшых лепшых сынах айчыны. Побач з касцёлам, паважаны, захавалася плябань. Вось гэта плябань, гэта дом, у якім жыў ксёндз. Ну, правда, плябань гэта не такая старая касцёл, канешне, маладзейшая. Яе пабудавалі на пачатку 20-го стагоддзя, але тым не менш, паважаныя, ёй ужо амаль 100 гадоў. Апошнімі ўладарамі Ішчалны, паважаныя, гэта былі шляхцічы Ласковічы. Тут яны ўладарылі да 1939 года. І вось Карл Ласковіч тут на старым месцы, значыцца, пабудаваў сабе новы палац у класічным стылі, заклаў парк, і сюды ў госці да Ласковічу прыязджаў калісьці Напалеон Орда. І вось на ягоным малюнку гэты палац Ласковічаў выглядаў вось так. А яшчэ тут было вакол палаца вельмі шмат розных гаспадарчых пабудоў. Тут стаяла і вінакурня, тут былі млыны, тут былі 2 карчмы. Ну, вось некалькі гаспадарчых пабудоў да яшчэ тут захавалася. А вось што да палаца, дык ад яго засталіся толькі вось разваліны, разваліны і разваліны. Больш няма.
Жыццё паноў працягваецца, і ў Ішаўскім касцёле, як і колі, звіняць званы і моляцца людзі. Вось каб на гэтай нашай зямлі было меней зла, а было болей любові, дабрыні, святла і міласэрнасці. Поспеха вам, паважаныя, всего самага найлепшага. Да пабачэння!